Любы чалавек, які што-небудзь робіць у гэтай краіне, можа разлічваць на падзяку нават у выглядзе крымінальнай справы. Зашмат даволі з'яўляецца ініцыятываў нейкіх актывістаў, месцаў, якія не падтрымліваюць ні грантамі, ні дзяржавай, нікім. Людзі трацяць на гэтыя свае грошы. Да? І ў іх пытанне, вось гэтага кампраміс, не кампраміс, ідзем мы на згоду ўлады, не ідзем. Да? Яно не паўстае нават. Да? Александр зараз знаходзіцца ў следчым изалятары нумар 1, які гэта Пішчалаўскі замак Наваладарскага, і ён там знаходзіцца ўжо больш за 2 месяцы. Таму што ўспуджана крымінальная справа, і ён абвінавачаны па гэтай крымінальнай справе. Мы, канешне ж, не ведалі, што калі гэта адбываецца, што гэта кранае ўсе бізнесы адразу. Не адзін, напрыклад, там галерэя ці агенцтва, а ўсе, у якіх і ён, і я, партнёры ці акцыянеры, усе яны задзейнічаны неяк у гэтай справе. Да таго ж гэтыя людзі, большасць з іх, наколькі я ведаю, шэраг з іх, добра памятаюць усё, што было ў 90-х, да? Усю там пытанне нелегітымнасці гэтай улады, да? Але што такое легітымнасць, да? Калі у кагосьці ёсць сіла, у кагосьці яе няма. Саша уладальнік групы агенцтваў рэкламных Вондельгепта. Ён адзін з сузаснавальнікаў і акцыянераў галерэі і бара. І ў яго ёсць яшчэ частка у медыйных бізнесаў, звязаных з юрыдычнай асобай Мінтмедыя, якой належыць Куку і The Village. У дачыненні да ўсіх ёсць нейкія пытанні. Безумоўна, гэта палітычны пераслед. Саша ўжо прызнаны палітычным вязнем, і апошняя сустрэча у следчым изалятары КДБ, у якой ён удзельнічае, робіць яго нават уже прызнаным палітычным вязнем з боку беларускага тэлебачання. Я бачыла гэта ў інтэрнэце, я смяялася. Доўга, весела, таму што ўся гэта сітуацыя сюррэалістычная. Той сітуацыі, у якой мы зараз знаходзімся, існаванне галерэі не з'яўляецца жыццёвай неабходнасцю для гэтага часу, для гэтага горада і для гэтай краіны. Зараз для галерэі гэтай энергіі не хапае для яе існавання. І не толькі таму, што Саша ў турме. Гэта не значыць, што ўсё тое, што яна рабіла 11 гадоў, куды-небудзь знікне. Яна вельмі радая, калі ён дасылае да яе вось такія друкаваныя літарамі напісаныя лісты, таму што яна можа гэта прачытаць. Зараз апошнія лісты былі нават з малюнкамі, як выглядае яго ложак, якую кнігу ён чытае, з якой садавіны робіць салат сабе. І таму мне падаецца, што для яе гэта сітуацыя не здаецца нечым дзіўным, таму што яна ўвесь час чуе таксама пра другіх людзей, якія затрыманыя, якія ў турме,
заходзіць мой сябра раніцай, забіраць перадачу, што гэта зараз жыццё амаль што кожнай сям'і. Я б не бралася рабіць ніякія прагнозы. Канешне, я спадзяюся кожны дзень, што ён выйдзе. Але калі гэта можа адбыцца, я не ведаю. Зараз яго тэрмін працягнуты на месяц, але гэта будзе 3 месяцы, напрыклад. Магчымасцяў атрымаць яго досыць шмат. Да 18 месяцаў, а на практыцы я ведаю, што трымаюць нават далей з нейкімі там дадатковымі папяровымі працэсамі. Я веру, што тыя змены, якія зараз ужо адбыліся ў грамадстве, іх нельга адмяніць. І нельга паставіць на паўзу, як мы можам паставіць там працу галерэі ці нейкага фізічнага праекта.